Кася, что с тобой такое? Ты чему под пледом ляжешь? Не перешкаджай! Добрага ранку усім гледачам добраранка. Прывітанне, Леся. Салют, Грыша. Привитание, сябры. А ты один без Касі? С Касей. Во под пледом ляжить. Вылазить не хочет. Видать, дрэнна себе отчувает. Можа, захварэла? Да не кажите глупстваў, нічога я не захварэла. Салют усім! Я тут спрабавала уявіць сябе мядзведзікам у берлагу. Ну вот что. Просто ніяк зразумець не магу, як можна цэлую зіму спаць. Без свежага паветра, без гульняў, без зарадкі. Так жа ўсе бакі сабе адляжыш. І на што мядзведзь такое прыдумаў? Кася, все просто. Мядзведзю, каб быць здоровым, акрамя мяса і рыбы, неабходна яшчэ і шмат расліннай ежы. А зімой яе знайсці немагчыма. Таму мядзведзю спячка дапамагае яшчэ і здаровым заставацца. І ўсё роўна гэта несправядліва. Ён жа ніколі ў жыцці зімы не бачыў. А што, калі мядзведзя разбудзіць, ну хаця б на адзін дзень? Напрыклад, на Новы год, а? Няхай ён разам з намі свята сустрэне, а потым зноў сваю спячку залягае. Нельга гэтага рабіць. Чаму? Я вось ведаю, дзе бярлог у нашым лесе. Падыйду ціхенька, а потым як крыкну: «Прачынайся! Мілішка, будзем Новы год сустракаць!» І ты лічыш, што ён за гэта табе дзякуй скажа? Думаю, скажа. Памыляешся. Мядзведзь вельмі сардаваць пачне, а сустрэча са злосным мядзведзям можа кепска скончыцца. Не скончыцца, у мяне лапы вельмі спрытныя. Уцяку, калі што. А мядзведзіка табе ніколечкі не шкада? Не зразумела. Я ж яму добрую справу зраблю. Ён Новы год сустрэне і зіму убачыць. У прыродзе, Кася, бываюць выпадкі, калі мядзведзей будзіць, а потым яны, як не стараюцца, заснуць не могуць. Іх, здаецца, мядзведзямі-шатунамі называюць. Так, Грыша, і такім касалапам зімой вельмі складана выжыць. А мы косолапому, якого я разбуджу, ежу приносить станем. А, зробім зимовую столовку для яго. Ну, здорово я придумала. Не здорова. Лепш такіх жывёл зімой не будзіць, для іх жа карысці. Правильно, Грыша, няхай спяць сабе і сны глядзяць. Так у прыродзе задумана. Дарэчы, у зімовую спячку упадаюць не толькі мядзведзі, яшчэ і вавёркі, вожыкі і жабкі. Ты што, усіх будзіць пачнеш, каб свята сустрэлі? Ну, добра, говорили. Не буду я нікого будзіць. Хай сабе сны глядяць. Вось і добра. А зараз глядзім мультфільм. Глядзім, ён якраз пра мядзведзікаў. Што робіш, разумнік? У камп'ютарную гульню гуляеш? Не, пытанне для віктарыны рыхтую. Хочаце праверыць свае веды? Я хачу, а ты, Кася? А можа лепш у мяч пагуляем? Давай у мяч потым, а зараз паспрабуем адказаць на пытанні, якія для нас падрыхтаваў Лесік. А гледачы з намі будуць адказваць? Вядома, дзяўчынкі і хлопчыкі, вы таксама правярайце свае веды. Дамовіліся? Ну што, усе гатовы, пачынай. Тады пытанне першае. Ці ведаеце вы, як называецца самая вялікая пустыня ў свеце? Час пайшоў. Самая вялікая пустыня ў свеце. Якая? Я нядаўна чытаў пра гэта. Думай, Грыша, думай. Успомніў. Пэўнены? На ўсе 100. Лесік, у нас ёсць адказ. Слухаю. Самая вялікая пустыня ў свеце Сахара, і знаходзіцца яна ў Афрыцы. Правильно. Ай, малайчынка. А якое там у цябе наступнае пытанне? Мы гатовыя. А вы, сябры? І гледачы гатовыя. Падказвайце, калі ведаеце. Пытанне другое. Назовите самое глубокое озеро ў Беларусі. Так, давай пораемся, Грыша. Можа, гэта возера Нарач? Здаецца, Нарач самае вялікае возера, а вось самае Што вы глыбокае... кажаце, сябры? Гледачы падказваюць, што гэта возера з назвай Доўгае. Не зусім яму падыходзіць гэтая назва, калі яно глыбокае. А дзе яно знаходзіцца? Дзе? Гледачы кажуць, што ў Глыбокскім раёне Віцебскай вобласці. Ну што, які ваш адказ? З дапамогай гледачоў мы адказваем, што самае глыбокае возера ў Беларусі – возера Доўгае. І гэта правільны адказ. Глыбіня возера Доўгае больш за 53 метры.
Ого! І наступне моє питання. Слухаем. Назовите самого великого представника отраду катиных. Час пайшов. Катиных? Это что, про котов пытание? Атрад каціных, Кася, вельмі вялікі. Хто ж гэта можа быць? Може, чорний кот моєго знайомого? Ён вельмі великий. Не, думаю, гэта не ён. А вы як лічыце, сябры? Кто самый великий з отраду катиных? Вы кажете, что это тигр? А можа леў? Не, дзяўчынкі і хлопчыкі ўпэўненыя, что тигр. Ну добра, так і адкажам. Я слухаю. Мы разом з гледачамі лічым, что гэта тигр. І гэта правильный отказ. Зноў малайцы, мы зноў малайцы. А нам гледачы дапамаглі, таму і яны малайцы. Тады наступное пытанне для іх. Давай. Свои отказы абавязкова з малюнкамі дасылайце нам на адрасы. Паштовы 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак ТВ slimak@gmail.com. У сваіх лістах не забудзьцеся напісаць свой дакладны адрас з індэксам і ўзрост. Гэта каб мы ведалі, куды пераможцам невялікія прызы ад нас і часопісаў «Няш» адпраўляць. А пытанне вам такое. У каго з жывёл самыя вялікія вочы? Вы думаеце, думаеце. А мы пакуль паглядзім цікавы мультфільм. О, з намі хтосьці пагутарыць хоча. Упэўнена, што гэта адзін з нашых разумнікаў з чарговай разважалкай. Зараз даведаемся. Привітанне! Здравствуйте, меня зовут Соня. Я хочу вам рассказать загадку. Слушайте внимательно. Этот зверь живет в лесу. Он во многих сказках. Там он очень добрый и помогает всем. Он очень большой и пушистый. Он любит мед и малину, а еще он очень любит спать зимой. Ну что, догадались, кто это? А можна я адкажу, про каго была разважалка? Ну, калі ласка, калі ласка, калі ласка, калі ласка. Ты ж не отчепишься. Отказывай. Я адкажу вось як. Гэта той, кім я сябе у пачатку добраранка уяўляла. Мядзведзік. Правильно, это медведь. Ой, ну як же цудоўна у нас усё складаецца сёння. Нават разважалка про касалапага была. А зараз давайте яшчэ і цудоўны мульцік паглядзім. А зараз як не хочется, але трэба развітвацца. Наперадзе цэлы дзень. Жадаем, каб ён прайшоў вас цікава, сябры. А яшчэ весела. Памятаеце, усмешка дапамагае вырашыць шмат праблем. Незвычайных вам адкрыццяў і новых ведаў. А мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку у нашым добраранку. Не праспі.